Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка і супокой от Бога Отца нашего и от Его Сына Иисуса Христа, який оказал детям свою любовь, нехай буде з вами. Дорогие браты и сестры, сярод нас, собраних у ім'я Христа, нам скласти Богу найсвятейшу офяру, стоять дети, які перший раз сьогодні приймуть святое тіло і кров нашого Пана Ісуса Христа. Гэта вельмі важная хвилина для костела, які радуется новым удельникам стола Пана. Гэта таксама вельмі важная хвилина для вас, дети. Ад гэтай імшы вы будете часто споживать хлеб, які дае вечное жыццё. Нехай гэтае окропленне святой водой
нагадає дзецям і ўсім нам святы хрост, падчас якога мы атрымалі годнасць дзяцей Божых. Пане Ойче святы, Твой Сын нас адкупіў, а праз хрост адарыў нас новым жыццём дзяцей Божых. Узглянь на нас і зрабі, каб мы акропленыя гэтай вадой, аднавіліся духам і служылі Табе чыстым сэрцам. Праз Хрыста Пана нашага. Дорогие дети, попросите зараз ваших батьков о благословлении. Благословите меня, тата и мама, долонями своими, как сёння тело Христа мне принять собрами моими. Теперь попрошу татов ускласти руку на голову своего дитяти и за мною повторять слово Божьего благословения. Нехай мое благословение сподорожнічае Табе на жыццёвым шляху. І асабліва цяпер, калі ты ідзеш да алтара Пана. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Попрошу таксама маму, родных і хросных ускласти руки на головы своих дзяцей, повтораючи за мною слово благословения. Нехай мое благословение сподорожнічае Табе, Мария, опекунка верных, нехай охинает Тебе своею опекой. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Сённяшний день Бог подаровал, Зрадуемся и утешимся. Сённяшний день Бог подаровал.
да сябе, уже ў сакрамістых росту, адорваючы іх удзелам у Божым жыцці. Сёння мы просім вас, дарагія святары, удзяліць нашым дзецям першую святую камунію, каб яны змаглі ўжо поўнасцю удзельнічаць у ахвяры святой імшы. Абяцаем быць для іх прыкладам сапраўднага хрысціянскага жыцця. Як зямля прагне вады і сонца, так і нашыя душы прагнуць Бога і яго бясконцай любові. Надышоў гэты чаканы дзень, калі мы стаім перад Богом і радасць перапаўняе нашае сэрца. Мы просім вас, шаноўныя святары, каб на алтары разам з хлебам і віном вы склалі ў ахвяру нашае жыццё, нашыя сем'і, нашыя радасці і смуткі. Таксама склалі і нашу будучыню, наше невядомае заўтра і папрасілі добрага Бога, каб ён сцярог нас ад усіх небяспекаў і зла сучаснага свету. Таксама і вас, дарагія бацькі, родныя, усе прысутныя ў касцёле, запрашаем да супольнай малітвы за нас, каб мы захавалі вернасць Богу і ў Божай любові трымаліся до канца жыцця. Молимся. Гэтую святую імшу ахвярую у інтэнцыі нашых дзяцей, якія учора прыступілі да першай святой споведзі, а сёння ў сакраменце святой камуніі прымуць Езуса Хрыста ў свае сэрцы. Таксама малюся ў інтэнцыі іх бацькоў, бацькоў хросных, усіх тых родных сваякоў, якія перажываюць за іх і прыбылі сёння, каб разам маліцца падчас гэтай урачыстасці. Усемагутны Божа, учыні, каб у гэтыя радасныя дні мы ўсім сэрцам праслаўлялі ў воскрослага Збаўцу. Читание книги «Деял апостолов». У тыя дні Філіп прыйшоў у самарыйскі горад і абвяшчаў там Хрыста. А людзі згодна слухалі, што казаў Філіп, чуючы і бачачы учыненыя ім цуды. От многіх апантаных выходзілі з вялікім крыкам нячыстыя духі, і шмат спаралізаваных і кульгавых было здароўя. І была вялікая радасць у гэтым горадзе. Калі ж апостолы у Іерусаліме пачулі, што Самарыя прыняла Слово Божие, паслалі да іх Пятра і Яна, якія, прыйшоўшы, памаліліся за іх, каб яны прынялі Духа Святого, таму што ён яшчэ не сыходзіў ні на кого з іх, бо яны былі толькі ахрышчаныя ў імя Пана Jesуsa. Тады апостолы прыклалі на іх рукі, і яны прынялі Духа Святого. Гэта Слово Божие. Слава Пану Богу!
першого послання святого апостола Петра. Уміловані, будьте заўсёды готовими дать отказ кожному, хто патребуе ад вас слова пра вашу надзею. Але рабіце гэта лагодна, з баязнью Божай і добрым сумленнем, каб у тым, за што гаворваюць вас як злачынцу, былі асаромлены тыя, хто ганіць ваше добрае жыццё ў Хрысце. Бо лепей, калі ў гэтым воля Божая, цярпець за добрыя ўчынкі, чым за благія. Бо і Христос аднойчы пацярпеў за грахі справядлівых за несправядлівых, каб прывесці вас да Бога. Забіты ў целе, але ажыўлёны ў духу. Гэта Слова Божие. Ну, любіць мяне, той захоўвае слово маё, кажа Пан. І полюбіць таго, Отец мой прыйдзе да яго. Святого Евангелия поводле Иоанна. В той час Jesús сказав своїм учням: «Коли любите меня, будете заховувати мої заповіді. Я попрошу Отця і дасть вам іншого сусішальника, каб був з вами навеки, Духа правди, якого світ не може прийняти, тому що не бачить його і не ведає. А ви його ведаєте, бо він з вами є і у вас буде. Не покину вас сиротами, прийду до вас ще криху, і світ уже не убачить мене. Ви ж бачите мене, бо я живу, і ви жить будете. У той день спознаете, что я у Отцу моим, и вы во мне, а я у вас. Кто має заповеди мои и заховывает их, той любит меня. А кто любит меня, того полюбит Отец мой, и я полюблю его, и объявлюся ему». Это слово Пана. Присядьте, коли ласка, у кого есть место. Дорогие браты и сестры, перш за все, дорогие детки, дорогие таты, мамы, таты хростные, мамы хростные, тети, дяди, бабули, дядули, іншыя родныя, сардэчна вас вітаю на гэтай святой імшы. І на працягу некалькі год мы хадзілі на заняткі па рэлігіі. Хадзілі не проста так, каб сустрэцца, але хадзілі, пазнавалі праўды веры, даведаваліся многае пра Езуса Хрыста, але перш за ўсё мы даведаліся менавіта пра гэта, што Езус Хрыстус, ён будзе укрыты пад постацю хлеба і пад постацю віна. І што мы таксама будзем мець шанец прыняць яго у нашае сэрцы, прыняць яго унутры сябе. Апосталы самі, перад тым, як прыступіць да вячэры, яны ачысціліся, яны сябе упрыгожылі, каб прыйсці прыгожымі на вячэру з Езусам Хрыстом, са сваім настаўнікам. Паглядзіце, дарагія дзеткі, і мы сёння прыйшлі на сустрэчу з Езусам Хрыстом і маем спецыяльны зал, спецыяльнае памяшканне, якім з'яўляецца наша капліца. Наша капліца, яна сёння такая, як заўсёды, ці не?
Не, наша капліца сёння вельмі і вельмі урачыстая. Па якой прычыне? Па той прычыне, што мы прыйшлі на сустрэчу з Езусам Христом, на вячэру з Езусам Христом. Паглядзіце, мы таксама сябе прывялі ў парадак. Мы сёння прыйшлі такія, як звычайна, ці не? Не, мы сёння прыйшлі у вельмі прыгожых белых адзеннях. Чаму? Таму што мы прыйшлі на сустрэчу з Езусам Христом. Але самае галоўнае, што мы сябе упрыгожылі і ачысцілі унутрана. І гэта сталася учора. Тады, калі мы прыступалі да першай святой споведзі. Тады, калі Езус Христос адпусціў нам усе нашыя грахі. Дзеці сядзяць з аднаго боку і з другога на зялёным лузе. Лузе, на якім ёсць і камяні, на лузе, на якім ёсць таксама і кветкі, а самі з'яўляюцца беленькімі. Гэта вельмі узгадывае тое, пра што я казаў на пачатку. Вельмі узгадывае фацімскі сюжэт. Бо дзеці, якім аб'явілася Маці Божая, з'яўляліся пастушкамі. Яны паслі авечак. Езус Христос. І яму трэба быць паслухмяным. І дзеткі былі паслухмянымі, яны жылі з чыстым сэрцам усё сваё жыццё. І таму 13 мая адну з гэтых дзяўчатак папа рымскі Францішак абвесціў святой. Менавіта вось гэтую дзяўчынку Жасінту. А другую і Францішка, хлопчыка, а другую дзяўчынку Люцыю, которая дажыла да вельмі сур'ёзных гадоў, адышла да пана, ён цяпер збіраецца аб'явіць благаслаўлёнай. Таму на ўзор вось гэтых пастушкоў мы хочам жадаць нашым дзецям, каб і нашыя дзеткі былі вось такімі прыгожымі белымі авечкамі на пашы Езуса Христа. Каб у Езусе Христе заўсёды бачылі свайго пастара, каб слухалі ягоны голас, каб ішлі за Езусам Христом і дбалі пра свае сэрцы, каб яны заўсёды былі прыбраныя, каб яны заўсёды былі чыстыя. Дзеля чаго? Дзеля таго, што толькі ў такім сэрцы Езус Христос хоча і можа пасяліцца, хоча і можа прабываць. Свечки своим татам. Падчас хресту ваших дзяцей вам уручылі свечкі, сімвал Христа, які з'яўляецца сапраўдным святлом. Узгадуючы хрест ваших дзяцей, прашу татаў запаліць свечку ад пасхалу і затрымаць яе пры сабе на некаторы час. Святло Христа. Падтрыманне гэтага святла давяраецца вам, дарагія
любыя бацькі, каб вашыя дзеці, асвечаныя праз Хрыста, паступалі заўсёды як дзеці святла, трываючы ў меры, маглі выйсці на сустрэчу прыходзячага Пана разам з усімі святымі ў небе. А цяпер папрошу татаў перадаць запаленыя свечкі сваім дзецям. Дорогие дети, припоминаючи хрест, отрачитеся граху и вызнайте веру в Иисуса Христа. Это вера Костела, у якой вы будете приступать до стола Пана. Тому пытаюся у кожного з вас. Ці ви ракаєтеся граху, каб жить у свободе дзяцей Божих? Ці ви ракаєтеся усяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вами? Ці верыце ў Бога Отца Всемогутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце в Иисуса Христа, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Девы Марыі, замучанага і пахаванага, які ў васпрост памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера. Гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Иисусе Христе, Пану нашим. Молимся за наших родных и крестных батьков, бабуль и дядуль, каб Бог адудзячыў ім за старанні, якія ўкладваюць у нашае выхаванне. Пане, просим Тебя. Послал им людей, якія покажут им дорогу до Бога. Пане, просим Тебя. Чым нас надзяляеш, і каб памяталі
что Твоя земля и все, что яе наполняет. Пустоты. Боже, приносим Тебе дар пустоты, месяца Твоего пребывания. Дякую, что Ты застався з нами под выглядом хлеба, сузирание якого надаляя наши души и дає силы у виконанні щоденних обов'язків. Господи, Боже, с Твоей щедрости земля родит хлеб, перемени его у тела своего Сына и учини, как стався он для нас хлебом вечного життя. Твоей щедрости земля родит виноградные круги. Прими это вино и перемени его у кров своего Сына, как супокоить нашу правду. Як вода случается с вином, так и нас случи навек с Иисусом Христом. Добрый,
знов Табе подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: Бярыце і піце з яму ўсе, бо гэта ёсць невер крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Дайте ближнему знак супокою. Баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную.
чорне світло, долонями милосердними усклав мне на плечо. Як брат со мною сьогодні Єсу пробиває, і у гэтай хвилині весну я відчуваю. Праз ваша мама, тата, чування і кохання, у серце радость маю, бо близьким Єзу став мне. Ваша мудрость, добриня, мне до правды усяшала, как я на тих дорогах зустріла у святой комунії Бога. Кольки ж зору Бог розсипав у небесних далях, нехай стільки ж вас у житті, Ён для вас розпалив. Дякую тобі, мамо, за пештоту і чування, калявного ложку, за твої руки, якими ти кормила, опранала і носила, з радості у твоїх очах, які неспинно гляділи на мене вдома, у школі і на дворі, за безмірну любов, яку не можу виказати ніякими словами. Дякуємо тобі, мама, за все. Дякую тобі, тато, за працю, за приклад, який формує моє серце. Дякую за сонце на твоїм тварі, не глядячи за усі хлопоти і хвилювання. Дякую за твої руки, за очі повної любові. Прийміть сьогодні від нас дар сердечної дитячої молитви. Хочемо бути для вас радістю і утішенням. Дякуємо тобі, тато, за все. Дорогие святары, вам поклон дитяче сердце, вы нам Єсу дари, за вас будем мы молиться. Слово Божие щодня широ ви нам обвящає, нехай добрий Єсус вам шлях святанський благословляє. Дорогие святары, от всех батьков примите низкий поклон и великую благодарность за ваш труд, за вашу любовь до наших детей. И маленькие подарунки примите, чтобы были такими пригожими, как вы сегодня. Ольги промянистых, ясных щожок руж и крично чистых молоденьких душ. У яких розлита перша любов, перша молитва, свіже водорство. Часом голос к голосу дрожить на миг, добрые анёлы пыркают меж их. Хвилювань много, шли архангел год, распокайный с Богом наивеликший. Дорогие сестры, великий вам дякую за то, что вы нас подрыхтовали до гэтага навялікшага цуду, яким з'являецца спатканне з Ісусом Христом у сакраменте святой споведи. Такі великий день для нас настал. Самое лучшее всего сердца наших сестер, где так странно отвлекались нашими детьми, духовными имя Иисуса Христа. Дети розные, я казал, я наш хочет его любить всеми их слабостями, и вам так справа давалось, что мы сами будем саме вас учиться перед до виховання. Щиро вам дякую і дозвольте від всі наші парафії подарити такий невеличкий подарунок. Поглядите, як сегодня светло в нашем костеле. Это свет идет от наших маленьких анёлов. Дякую вам, сестра Числава, ксенц Александр и ксенц Павел, что довели наших детей до этой чистини, духовности. Бо нам, батькам, самим сегодня хочется быть чистей выглядеть. Бо, когда
у нас была першая камуня, якого свята не было у нас, амаль у кожнага. Дякуй Богу, што вы ёсць. Дякуй Богу за это свято. Дякую вам, дорогие батьки, за тое, што вы все ж таки дотрымалі тое абяцанне, якое вы склалі Богу падчас хросту. І я вам жадаю ад усяго сэрца, каб вы у сваіх дзецях гэта абяцанне, якое вы склалі, трымалі до конца жыцця. Каб яны заўсёды былі з Богом і ніколі яго не пакідалі. Дзякуй вам за ваши канёўкаў, што вы іх нам даручылі. Такий великий день для нас настал. До нас улыбался свету завітав. Хвилины гэтай не будил на сон, и я чекали много-много дел. Очень дякувати всім, хто давав нам добрий приклад, хто співати нас навчив. И за вас мы будем молиться. Великие аплодисменты для наставников и для нашего учителя через этот старание. Прыміце, калі ласка, гэты хлеб. Дзяліцеся ім не толькі сёння, але праз усё жыццё.